Турніры пройдуць без гледачоў і з захаваннем усіх санітарна-эпідэміялагічных нормаў. Акрамя таго, на ўваходзе ў спорткомплекс усім удзельнікам спаборніцтваў урачы памераюць тэмпературу, каб не дапусціць спартсменаў, якія адчуваюць недамаганне. У нацыянальным старце прымаюць удзел каля 300 наймацнейшых плыўцоў. У іх ліку лідары айчыннага плавання: Ілля Шыманович, Анастасія Шкурдай, Яўген Цуркін, Мікіта Цмых, Аліна Змушко, Віктор Стасілович, Артём Мачэкін і многія іншыя. Завершыцца спаборніцтва 18 ліпеня. Дадзены турнір стане выніковым у сезоне. Асноўная задача, якія ставяцца на Кубак Беларусі, паглядзець фізічную форму спартсменаў, да якіх вынікаў каманда падыходзіць да канца года. У беларускіх плыўцоў ужо ёсць 5 алімпійскіх ліцэнзій. У Іллі Шымановича, Мікіты Цмых, Анастасіі Шкурдай, а таксама у камбінаванай мужчынскай і змяшанай эстафетах. У планах заваяваць яшчэ ад 3 до 5 пуцёвак на гульні. Алімпіяда ў Токіо павінна была прайсці з 24 ліпеня па 9 жніўня. Аднак з-за пандэміі каронавіруснай інфекцыі спаборніцтвы былі перанесены на год. Плануецца, што яны пройдуць з 23 ліпеня па 8 жніўня 2021 года.